2010 -го году сумеснай вытворчасці Даніі і Швецыі, рэжыссер Сузанна Бірр, жанр драма. Бюджэт склаў пяць з пало мільёнаў даляраў, а для таго, каб окупіцца фільму запатрабаваўся ўсяго толькі трохтыднёвы паказ у Даніі. Акрамя поспеху гледачоў па ўсім свеце помста таксама мела высокія ацэнкі міжнароднай кінакрытыкі. У 2011 годзе фільм атрымаў самы прэстыжны ў свеце ўзнагароды Оскара і залаты глобус як найлепшы фільм на замежнай мове. А Еўрапейская кінаакадэмія за гэты фільм прызнала Сузанну Бір лепшым рэжыссерам. інаклюббу сёння польская журналістка, міжнародніца, барбара-сірацка яна вельмі часта бывала ў краінах ссканданаві у даніі шмат пісала пра праблемы гэтай краіны у тым ліку і сацыяльныя пані барбара вельмі часта існуе такі стэрэатып што вось дані вельмі такая добрапрыстойная краіна багатая людзісе сытыя мають доступ да до культуры ну нібыта як з цэнтру вропы з усходняй ўропай нібыта там а такі рай і вось раптам яўляецца фільм які літаральна ўскылыхвае грамадства і паказвае что не ўсё а, там і нармалевва там таксама існуе і жорсткасць і шмат розных праблемаў дык якая яна дае з ваша гледзяшча гэта правда скандынаўскія краіны заўсёды узначальваюць не толькі еўрапейскія але і сусветныя реййтынги добрабыту жыцця цяжка з гэтым спрачацца Норвегя займае першае другое трэцяе месцы ва ўсіх даследаваннях арганізацыі аб'яднаных нацыяў по якасці жыцця па, па ўзроўні дабрабыту заможнасціё гэта праўда скандынавы заслужылі гэта сваёй цяжкой працай але праблемы ёсць паўсюль як можна пабачыць у гэтым фільме зрэшты не толькі ў гэтым дабрабыт у І эканамічны ўзровень жыцця яшчэ не падстава аказаць шчаслівы чалавек ці не Шчасце чалавека гэта адносіны з іншым чалавекам, Гэта адносіны чалавека з грамадствам. Гэта таксама рэакцыя на тое, што адбываецца паза межамі краіны канкрэтнага чалавека. Шчасце альбо ёсць альбо яго няма нават у трагічнай сітуацыі чалавек можа быць шчаслівы у трагічнай вонкавай сітуацыі можна захаваць у сабе нейкі элементы аптымізму раўнавагі і шчасця тыміз рунавагі і шэнця так што праблемы ў гэтым фільме не ўулана дацкая ці скандынаўская а універсальная якая ты чыцу канешне ж вядома праблемы шчасця няшчасця псіхічных хваробаў дэпрэсій розных крызісаў стэссу датычаць людзей у любой частцы планеты іншыя заўсёды карані людского няшчасця іншая таксама аснова цярпення пакутаў няма ніякага сумневу што зусі інакш рэагуюць на розныя рэчы людзі у афрыцы якія не ў стане пракарміць уласных дзяцей якія паміраюць ад смагі і голодаду я ўжо не кажу пра іншыя прыклады радыкальнай галечы а зусім інакше іншак крыніца сцярпення будуць датычыць людзей у дані Швецыі і Нарвегіі, але ад праблем, церпяць і першыя, і другія фільме... Зразумела, у фільме канфлікт увесь канфлікт палягае на канфлікце паміж дзецьмі і бацькамі. Кафлікт у нейкай ступені сямейны з выхад з, з якога ўжо і на шырокія сацыяльныя праблемы. Як трактуецца ў даній інстытут сям'і? Напўна, тро іначай ніж у краях еўрапейскіх. такі скандынскі Відавочна, што ў скандынавіі інстытут сям'і адрозніваецца ад іншых еўрапейскіх краінаў. Гэтая скандынаўская мадэль выхавання, скандынаўская мадэль сям'і. Яна вельмі блізкая да разумення дэмакраты ва ўсіх скандынаўскіх краінах. Гэта дэмакратыя з пачуццём эгалітарызму. Якая моцна ўжылася і сягае сваімі каранямі у гісторыю значных глыбей, чым сам тэрмін дэмакратыя з'явіўся ў Еўропе. У нас правілы гульні такія. Гэта дазволена, гэта забаронена. <родзіць> даецца ацэнка бацькі бацька выхоўвае бацька вымагае у скандынавіі нічога падобнага няма дзіця самага нараджэння там успрымаюць як дарослага як по навартасную сфармаваную асобу кампетэнтную і іншыя абавязаныя ўспрымаць па-партнёрску Гэта значыць што бацька не ацэньвае прысвячае дзіцяці сваю ўвагу Дзіця <дёць> не караюць. Дзіцяці <дёць> не загадваюць. Дзіця само вырашае, як яна хоча апранацца. Як і чым яна хоча гуляцца, з кім ся браваць, то бок дзіця і сям'я павінны адлюстроўваць той узровень высокаразвітай дэмакратыі ў дэмакратычнай дзяржаве у скандынавіі дзяцей вельмі любяць вельмі узгадайце леалланд канструкторы лего там усё для дзяцей леголандія клоцкіго wszystko для dzieci jest немаль пры але з чаго тады пачынаецца жорсткаць у фільме дзеці у гэтым фільме вельмі жорсткія лютыя гэта што калькас жыцця дарослых ведаеце, гэта таму, што на свеце апраача дзяцей ёсць яшчэ і дарослае, і часам тое, што бываецца паміж дарослымі і тое, чаго дзіця да канца не можа зразумець, альбо ў псіічным плане не можа гэтага прыняць, гэта часам спараджае напружанасць і стэсы. дзіця назірае дзіця удзельнічае ў жыцці дарослых, але ў той жа час не ўсё і не з усімі можа мірыцца, восьось таму так і адбываецца у поgodzić więc так no, то no, jest так то есть герой цэнтральны герой ä, спрабуе скончыць жыццё самагубствам наколькі актуальна сёння праблема дзіцячае самагубства у ўропі і у скандынавіі у прыватных самоубójства wśród dzieці зdarжаją się вшнь самагубства сярод дзяцей здараюцца паўсюль депрэія сягае паўсюль На мой думку, у данні праблема дэпрэсій не меншая. Нягледзячы на тое, што там існуе так званое бесстрэсвае выхаванне. У кожнай краіны ёсць свая спецыфіка. У кожнай краіне па-свойму вырашаюць такія праблемы. Дзе гэта лепш вырашаецца? Цяжка сказаць, але ніхто такія радыкальныя выпадкі як праблема дэпрэсій альбо агрэсіі не быў здольны перадолець до конца і нікому не ўдалося до конца гэта вырашыць, а самагубства і у фінлянды у швецыі у норвегіі у украін, дзе рэальна усе купаюцца ў, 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 ў добрабытця Так ам здараюцца сярод маладых таму што паміж людзьмі ёсць суперніцтва нехта расчараваны светам у кагосьці ёсць экзистэнцыяльны непакой, ніхто не мае га готовых рэцэптаў на гэтыя праблемы якіні пакой экзістэнцыяльны і нато гтовых рэцэптаў няма нігде па бар пара а чаму у такім дабрачынным грамадстве як дані як мы ўжо гаворым ну, летні рай э, здымаюцца вось такія жорсткія фільмы Фінг вельмі жорсткі я нават бы сказаў страшны ў асобных момантах гэта тэндэнцыя для э, кінематографа ссканданавіі фільм jest bardzo характарыстычны для кінематографі скан скандынаць... для скандынаўскай кінематаграфіі гэты фільм вельмі характэрны таксама і для дацкага кіно гэта... гэта фільм на які ўпалі мяніславы оскара гэты фільм рэжысёр кіьер атрымаў У 2011 годзе прэмію Оскар. Таксама аўтары фільму атрымалі ўзнагароду залаты глобус. Ён вельмі скандынаўскі, як па форме, так і па змесце. Скандынаві не робяць камерцыйнага кіно. х не цікавіць кіно па запаце публікі. Яны не робяць фільмаў, задача якіх весяліць, смяшыць ці забаўляць. Не, бавіць... скандынавы робяць высокае кіно, Скандынавове... іно якое часта можна залічыць да нішавага. Ктурэ... Гэта своеасаблівая антытэза амерыканскага кіно. Не... Гэта вельмі скандынаўскае кіно і па змесце і па стылі. Яно знятае паводле правілаў групы рэжысёраў, у якой быў таксамаларс-фон Ттрыер. Гэтае прозвішча наўрад ці камусьці трэба прадстаўляць. І гэтыя рэжысёры стварылі групу пад назвай догма 95. Сустрэліся унікім бары ў Капенгагене і вырашылі, што неабходна аформіць стыль паводле якога. Яны хочуць займацца кінематаграфіяй. Для іх кіно гэта чалавек адносна самога сябе, а не толькі актор перад камерай, Гэта вельмі важна То бок кіно павінна быць зангжвае. Гэта заўсёды павінна быць нарацыя, гісторыя чалавека гісторыя, якая адкрывае экзістэнцыяльную праблему чалавека такие к адзіннота, здрада, нешчаслівае каханне, гомасексуалізм, жаданне мець дзяцей. Что мы не пералічылі шэрагу унутраных праблем жыцця чалавека, ўсё гэта ёсць у скандынаўскім кіно, а у прыватнасці і ў дацкім. І паколькі важным з'яўляецца чалавек адносна самога сябе, То згодна з гэтым кодэксам догма 95, які быў падпісаны ў сакавіку'5 года, скандынаўскае кіно з'яўляецца вельмі аскетычным, так як і ўвесь скандынаўскі стыль. Гэта халодны стыль, заўважце, яны не здымаюць сцэну кінастудыі, у іх няма непатрэбных дэкарацый, няма не патрэбных дэталяў, няма статыстаў няма ніякай штучнай музыкі штучнага асвятлення Чстая <святных, збэндных ванткув> прырода <natura>, натура <святных> і галоўная гісторыя, якая вядзе да таго, каб паказаць чалавека які змагаецца з вырашэннем праблемы, якую ён перажывае глыбока души, у сваёй душы у глыбіні сваёй галавы там няма ніякіх выкрутасаў штучных эфектаў гэта строга забаронена ад Някіх фферверкаў ніякага прыдуманага монтажу. Гэта аскетычная форма, такая, якой чыстай і блізкай прыродзе з'яўляецца ўвесь скандынаўскі стыль у мастацтве і не толькі ў кіномастацтве. Як стэтычны ёсць цалы і чысты і блізкі натур, цалы стыль в штуце скандынявскі не tylko фільмовай. Дякую, пані барбара за вельмі цікавае прадстаўленне гэтага фільма і я хачу нашым гледачам сказаць, што акурат такі фільм такога роду мы сёння і будзем глядзець, таму што ў гэтым фільме перадусім чалавек паміж злом і да доброом. Гэта самая важная думка, якую кожны разгадае по свойму адказу стопроцентна ў гэтым фільме няма. Такім чынам лядзім дацкі фільм Фомст.